Безумоўна, мерапрыемства унікальнай значнасці, таму што мы калі гаворым пра выданні, звязаныя з вуснай гісторыяй, мы кажам, што вось да кнігі пра мір не было дагэтуль, да? Але вось гэта кніга там такі тэматычны больш падыход. Гэта кніжка спалучае ў сабе мала таго, што навуку, так яшчэ і розныя падыходы аналізу успамінку. Гэта ўвогуле для беларускіх рэаліяў нешта неверагоднае, таксама як і тое, што падрыхтаваны вельмі змястоўны уступ, якія кнігі былі выкарыстаны для падрыхтоўкі метадалагічнай, і таксама спецыялісты могуць іх взяць. Таксама тут добра распісана, як праводзіўся аналіз. Што датычыць біяграфій, тут іх 16 біяграфій, гісторый, наратываў, па-рознаму можна назваць. Нашы нямецкія калегі выкарыстоўваюць да слова ў гісторыю тэрмін анекдоты, які таксама можна і в нашым звычайным кантэксце выкарыстаць да гэтых гісторый, можна і в такім глобальным кшталце выкарыстаць. Я думаю, што Вольга сёння трошачкі пра гэта распавядзе. Вольга Іванова, наша дарагая аўтарка гэтай кнігі. Сёння ўвогуле трыумф Вольгаў, я сказала. Вось тут прыснічнейшая Вольга Іванова аўтарка і рэцэнзент Вольга Лабачэўская, доктар мастацтвазнаўства і таксама прафесар Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтва. І калі казаць пра гісторыі, якія тут унутры, я сама пра сябе некалькі з іх прапусціла, дзве, таму што сама збірала інтэрв'ю. Што цікава, абсалютна розныя постасці. Это, правда, абодва заходнікі. Гэта Алена Новік. Калі б хтосьці чыталі і знаёміліся са зместам, можа быць, вы трохі памятаеце. Заходніца, калі вы бачылі нашы прадукты, можа быць, хтосьці бачыў, это 39-й год. Вось, таксама быў фільм «Заходнікі», яе ўспаміны, насамрэч, у нас трохі гуляюць па розных прадуктах, таму што гэта сапраўды чалавек-свет. Чалавек, які, нягледзячы на тое, што інтэрв'ю яна давала першы раз, паказала, наколькі можна быць аналітычным, наколькі можна, вот мы ведаем, да, свет кіта, да, наколькі можна свет і іншым за сабой мець. Рэчы, цікава, што яна паходзіць з таго ж рэгіёна, што і кіт, і яна з ім была знаёмая. Гэтыя людзі, якіх падабралі сюды, насамрэч, такая выбарка умоўная, таму што гісторыі можна было б значна больш уключыць, і чым плюс архіва вуснай гісторыі, што электронныя дакументы прасцей захоўваюць, іх можа быць большая колькасць, тут іх 16, тым не менш, бачыце, які аб'ём. Пры тым, што нават успаміны не цалкам апублікаваны, кожная гісторыя запісвалася часамі некалькі разоў. Сергей Яноўскі, які таксама тут прысутнічае, цікава, што ён прадстаўляе сваю гісторыю праз маё мной сабранае інтэрв'ю, хаця насамрэч я была не адзіная, хто яго інтэрв'ю браў, і вельмі цікава для Вольгі, напэўна, на пасля на гэтым спыніцца, можа быць, пробіўся аналіз, наколькі па-рознаму ён таксама сваю гісторыю распавядаў розным рэспандэнтам. Заходнік, удзельнік антысавецкага супраціву. Таксама тут трэцяя гісторыя чалавека, якога я асабіста не сустракала, але такое адчуванне, што ведаю даўно, таму што вельмі шмат урыўкаў яго было выкарыстана для гэтага дыску. Гэта Севярын, які якраз-такі прадстаўляе усходнікаў, і для мяне паказвае, наколькі насамрэч несправядліва казаць, што толькі заходнікі цікавыя. Гэта чалавек унікальнай гісторыі, які таксама, вось вы пачытаеце, можа распавесці сапраўды 20-е стагоддзе праз прызму свайго жыцця, і на кожнай гісторыі можна, напэўна, зняць цэлы фільм. Гэтае выданне, я думаю, што прынясе асалоду для вас з розных бакоў, як для навукоўцаў, як для людзей, якія неабыякавыя да нашай гісторыі. І таксама з пункту гледжання таго, як
по-іншому може виглядати та історія, яку ми, здається, може бути, ведали там, з підручників, з офіційних книжок, наколькі вона інша, наколькі вона представляє більш сенсу. І для мене це так само важливо, тому що зараз шмат ведеться дискусій про те, ну, наколькі ёсць праўда, наколькі гісторыкі могуць усталяваць нейкую праўду. Праўды няма, і гэта вусная гісторыя паказвае. Самае галоўнае, што мы можам, дзякуючы вуснай гісторыі, здабыць, гэта хутчэй сэнсы, якія надаюць гэтым падзеям людзі. І тут гэтыя сэнсы ёсць. І я думаю, што мы сёння шмат гэтага пачуем, але спачатку першым перададзім слова галоўнаму чалавеку гэтага вечара, чалавеку, які здійснив фактично всі обставини сімейний подвиг, собравши шмат матеріалу, не один раз прослухавши успаміны, пропрацаваўшы іх, а вы ведаеце, што успамін, хоча б нават одну гадзіну транскрипцыі зрабіць, колькі часу трэба, а тут мінімум их 47, то мы сёння павінны пра гэта падрабязна паразмаўляць. Я спадзяюся, што вы зададзіце свае пытанні. Вельмі важна, што праца ўжо на пярэднім этапе была ацэнена высока з боку вядомых навукоўцаў, і мы вельмі ўдзячныя Ольге Лабачэўскай, якая прыйшла і, можа быць, пару словаў скажа пра тое, як яна знаёмілася з гэтай працай, якія яе былі ўражанні, і, можа быць, штосьці яшчэ. Зараз і паспірацца. Зараз. Наша ідэя, што з вас мы пачнем. Калі да мяне прыйшоў ліст з просьбай пачытаць кнігу і даць отзыв, мне, па-першае, было цікава, таму што не столько вусная гісторыя, сколькі сам метад працы з тым, што мы чуем ад людзей, што мы записываем у вёсках, в экспедыцыях і гэтак далей. Ну, наш час в окуле называют таким наративным поворотом. И вот эти тексты, якія стало магчыма записывать, дзякуючы тому, что з'явились такие технічныя магчымасці, з'явились диктофоны, з'явились сегодня и диктофон не трэба мець, дастаткова там на телефон записывать гэтыя тексты, и можно их потым слухаць, расчитывать, пераводзіць в пісьмовую форму. И это, конечно, змяніло наше разуменне свету, змяніло наше разуменне гісторыі и открыла тыя прасторы, про якія мы, можа, и не хотели ранее ведаць, не ведали. Больше, чем за 2 стагоддзя даследчик, ученый приходил в вёску, сустракался с простым человеком, селянином, и он записывал от яго только то, что хотел почуць. Ці гэта песни, ці гэта казки, ці гэта паданне. Человек трактовался як чужы, інший. Человек трактовался як носьбіт толькі фальклору, неких текстов, якія ён атрымаў у спадчыну ад папярэдніх таких сваіх пакаленняў. Ён не разглядался як суб'ект, як асоба, и вот тое, что стало адбывацца уже в конце 20-го стагоддзя, оно сапраўды змяніло наш пункт гледжання и на человека, и на его место в истории, и на саму историю. Я дозволю себе, может, трохи таких асабістых успоминов. То есть то, что как бы выплыло, вспомнилось в сувязі вот с читанием этой книги. Я памятаю часы, калі мы не мелі магчымасці записывать размовы с людьми. Зразумела, што заўсёды размаўлялі в экспедыцыях, пыталіся, але записывать было, ну, тэхнічнай магчымасці не было, вялікія там рэпартёрскія магнітафоны носить было незручна.
Вось. І я пам'ятаю, що десь это 94-й, напевно, год, 96-й, у мене з'явився диктофон, такий добрий, ще касетний. Вось, і вже ти виправлявся в експедиції з великою кількістю цих стужечних касет. Так ощадно ставился до их и записывал. Потом пришел час, коли уже стало немагчыма купить аудиокассеты, и з'явилась тогда необходимость купить лічбовый диктофон. Но это техничный блок. А когда мы стали записывать тексты, ты стал больше уважливо относиться до того, что ты чув. И потом читать, слухать эти тексты. И оказалось, что той человек, до якого ты приходил, как до носьбита фольклора, фольклорной традиции, некой такой обагуленной особы, оказалось, что этот человек соправды несет в себе вялізную інформацію. І ця інформація об їм як особним чоловіком, але це інформація ось справді о тих епохах, які цей чоловік пережив. І у вас тут в книгі є там скільки, 300 років, да? Я вже не пам'ятаю. Ось. Коли працюєш в експедиції, зустрічаєш людей, які зустрічала я, людей, які жили ще за тим царом, в Росії, в Миколаївській, за польським часом, за першими советами, за другими советами і так далі. І я, наприклад, пам'ятаю, що нельга було почути від людей до певного часу певні сюжети. Мені вельми, наприклад, цікавила Заходня Білорусь завсюди. У підручниках, у книгах нельга було прочитати про некие вот такие штоденні обставини і відносини людей. І коли питалися у людей ще на початку 80-х, ніхто про це не розповідав. Просто нельга було людей сподвигнути на то, як вони розповідали про ці часи. Люди хвилювалися, люди боялися. І я вспоминаю часи, коли змінилася ситуація історична, коли вже часи перебудови, обвіщеної голосності і так далі. Потиху люди відчули, що ця тема, що і це, і інші теми, вони вже відкриті, і вже вони стали на ці теми, на питання, які задавали, їм стали відказувати. І я пам'ятаю, що такі подробязності були цікаві вельми. І справді ти став зрозуміти, що люди, з якими ти зустрічаєшся, це люди носьбити історії. І тому мені, звісно, було вельми цікаво почитати те, що пропоновано було авторами тексти і погляд, і людей, які вони виказують у своїх текстах, у своїх наративах на історичні події, свої відносини, але так само і підходи авторів, підходи науковців, істориків. Но, значит, вот мне бы хотелось сказать, что вы все уживаете слово «интервью». Мне подается, что больше можно, интервью с наукового пункта зрения. Но, але коли мы оцениваем эти тексты, это больше диалог. Это диалог доследчика с человеком, який здольний нечто розповісти, нам розказати. І ця зустріча може відбутися тільки в формі діалогу, тому що як ми задаємо питання, як ми слухаємо, як ми накеровуємо чоловіка у той чи інший бок, вертаємо його до певних сюжетів у цій розмові, ось з цього виростає той оповід, який становиться якби той, що в даденій книгі названо часткой в устной истории, ті сюжети, з яких складається колективна історія. Тому майстерство дослідчика – це ще і такі чоловічі якості, бо не завжди легко буває слухати цих людей. Я думаю, всі, хто записував, з цим погодяться.
слухаць, прыслухоўвацца, вяртацца да гэтых размоў. Але ну, сапраўды гэта вялікі кавалак працы. І выслухаць чалавека, запісаць гэтыя тэксты. Яшчэ больш вялікі кавалак працы потым распісаць гэтыя тэксты, перавесці з уснай гэтай формы, з запісу аўдыо у пісьмовую форму. І растлумачыць гэты тэкст, знайсці ну, какие-то пацверджання ў гістарычных таких пісьмовых фактах. Ось. Таму тое, што зроблена, і зроблена ў Беларусі упершыню, я думаю, што шмат хто мае ў сваіх такіх даследчых портфелях шмат розных тэкстаў запісаных, тых наратывах, часткова яны выкладзены в архіве вуснай гісторыі, даступныя ўжо ў тым ліку маі там часткова тэксты. Але вот сапраўды, напэўна, ў першы раз вось так вот сабраны розныя сюжэты гістарычныя, розныя тэмы запісаныя ад людзей, апрацаваныя з навуковага пункта гледжання. І вот карысць этой кнігі, она сапраўды двухбаковая. То есть мы можем читать з цікавасцю тое, што распавядаюць людзі, праз іх тэксты зразумець час, зразумець асобу, і таксама карыстацца гэтай кнігай як метадалагічнай, такой навуковым, скажем так, нават падручнікам. Я вам скажу, что тут до меня недавно звернулись мои знакомые з Брестской области, які уже так несколько годов ладят разные такие громадско-социально-культурные проекты. И они отрымали там певную падтрымку фінансавую і сабралі, запісалі ў сваіх родных вёсках і суседніх вёсках шмат інтэрв'ю на розныя тэмы, у тым ліку і пра заходнюю Беларусь, часы міжваенныя, і каўказнае жыццё, і гэтак далей. І звярнуліся да мяне, а што з гэтым рабіць, як гэта можна надрукаваць, як гэта можна падаць. Я была вельмі радая, што я магу іх уже зараз накіраваць для сапраўдных уже такіх спецыялістаў, аўтарытэтных уже в этой области. А зараз уже і да этой кнігі, з якой можна сапраўды атрымаць тую метадалагічную аснову, канву, як разумець тое, што мы чуем, тое, што мы записываем. И на кожном з тых, хто записывает гэты тэкст, сапраўды лежит пэўная адказнасць. Ольга, здаецца, пра гэта таксама піша. Калі мы запісалі гэтыя тэксты, калі мы пачулі гэтыя расповеды, мы павінны зрабіць гэтыя матэрыялы агульна, напэўна, даступнымі. Не только каб яны захоўваліся дзесьці там у архівах. А для гэтага трэба быць в этой галіне профессионалом. Таму мне хочется павіншаваць всю каманду, якая працавала над гэтым, вялікая праца, якая укладзена у падрыхтоўку гэтай кнігі, настойлівасць такую. І сапраўды запатрабаваная гэтая тэма, гэтае выданне, потому что так хутенько знайшліся ты, кто проголосовал за гэта сваімі ўласнымі грашыма. И мы уже бачым гэтую книгу. Я думаю, что это не апошняе выданне, сабрана шмат тэкстов и шмат чего яшчэ можна асэнсоўваць и задавать пытанні. Далёка не все пытанні мы яшчэ задали гэтым людям, якія, на жаль, адыходзяць. Уже наши суразмовцы вясковыя, носьбіты пэўнага погляда на жыццё, носьбіты яшчэ той свядомасці, якая злучае іх са светам, які уже адышоў амаль што вясковым, традыцыйнай культуры. Ёсць яшчэ магчымасць і шмат чаго запісаць, і магчымасць сапраўды уявіць сабе свет не толькі у адналінейнай гісторыі, якой мы, па сутнасці,
до апошняга часу карысталіся. Одразу так урочисто вручаць кніжку. Дякую вам вельмі за ўвагу. Дякую. Буду карыстацца як падручнікам сапраўды. Дякую. Вы добре сказали про универсальность полную. Это реально недавно сутыкнулася. Я ж так само збираю успаміны, як вы ведаеце, што калі збіраеш менавіта аўтабіяграфічнае інтэрв'ю, наколькі пасля каштоўна я да яго праз пэўны час вернуцца. Я сутыкнулася з тым, што больш раней спецыялізавалася па тэме рэпрэсіі, зараз у мяне адбыўся трохі паварот да тэмы вайны, і наколькі я па-іншаму пачала глядзець на тыя ўспаміны, якія я раней сабрала. І вось у гэтай кнізе якраз тое, як прадстаўлена палітра розных падзеяў, да, гэтымі людзьмі распавяданых, яна робіць сапраўды універсальнай гэту кнігу для розных даследчыкаў, нават для адных тых жа, як я, напрыклад, якія, можа быць, штосьці яшчэ ў будучыні захочуць даследаваць, вывучаць больш глыбока, і гэта ўжо такі вялікі базіс. Так, гэта выбарка, але ўсё адно, калі яна ўжо прадстаўлена ў форме тэксту, гэта настолькі палягчае працу, тым больш, калі робіцца такая яшчэ аналітычная дадатковая праца. Я думаю, што пра тое, як адбывалася працэс адбываўся падрыхтоўка кнігі, як аналітыка рабілася, як былі выбраны метады працы з успамінамі, гэта лепш за ўсіх раскажа сама аўтарка Ольга Іванова, выкладчыца, ну а больш яна хоча заўсёды распавесці пра сваю біяграфію, можа быць, сама. Ты Я, ведаеце, калі зараз весь час кажа, што я аўтар кнігі, мне неяк, я ўнутрана з гэтым не пагаджаюся, потому што, па-першае, там, вы пабачыце, што там праца столькі, такой вялікай колькасці людзей сабраная, што, просто называцца аўтарам кнігі вельмі складана, я не ведаю, тут можна было там народны аўтар ідэі. Аўтар ідэі, да, ці неяк так. Напэўна, да, можа быць, нешта тут не так сфармулявана. Вось, і я зараз хацела адразу узгадаць усіх тых, хто меў дачыненне да выдання гэтай кнігі, да яе падрыхтоўкі, таму што гэта без іх, конечно, яе выданне было б немагчыма. Па-першае, гэта самі рэспандэнты. Таму што ўжо згадвалася пра гэта, што ўспаміны пра 20-е стагоддзя, яны, як правіла, траўматычныя. То есть, якую б падзею не вазьмі, яна заўсёды пакідала нейкі такі, не вельмі прыемны водгук і памяць пра сябе. І таму рэспандэнтам узгадваць часам вельмі цяжка. Тое, што яны гэта зрабілі для нас, то, што мы змаглі гэта запісаць, за гэта ім вялікая ўдзячнасць наша, таму што мы часам пакідаем іх з іх думкамі, з іх траўмамі і гэтак далей, ідзём там рабіць сваю працу, і таму сапраўды адчуваем адказнасць перад імі за тое, як мы скарыстаемся з таго, пра што яны нам расказалі. Па-другое, гэта вялікая каманда інтэрв'юераў і транскрыбатараў, якія рабілі працу па размове з інтэрв'юерамі. Гэта не толькі мае інтэрв'ю, але і іншыя інтэрв'ю сабраныя іншымі асобамі, і гэта таксама пэўны досвед аналізу тых інтэрв'ю, сабраных не табой. Калі ты з чалавекам не размаўляў, як з гэтым можна працаваць і ці можна працаваць увогуле. І гэта таксама, вы ведаеце, напэўна, што сродкі на выданне, яны збіраліся талакой. І, конечно, вельмі так мне ўразіла той факт, што атрымалася сабраць сродкі, што дастаткова хутка гэта атрымалася зрабіць. І ў першую чаргу дзякуючы мецэнату беларускаму, які ахвяраваў на большую частку выдання сродкі, гэта Ігор Жабароўскі. І я таксама хочу падзякаваць усім тым чытачам, якія так, не бачачы кніжкі, захацелі яе прачытаць. І я бы хацела зараз таксама урачыста вручыць кніжку ганароваму чытачу, які першым замовіў яе на талаце. Алексей Крыласк.
так вышло. Мое место мог быть любой. Спасибо. Тому я вас назвала символічним читачом. Ось. І зараз я б хотіла трошки розповісти, ввогуле така тема, ідея повстала, тому що сапраўды, коли історик читає ось гэту назву, промовлена історія 20-го стагоддзя, ён задається питанням, а ці не занадто шмат ви, ну, якби, законів, да? Ці не занадто шмат ви аспектів хочеться розкрити у гэтай книжці. Звичайно, історики не пишуть про все 20-е стагоддзя, ну, коли гэта не нейкі нарысы, ці гэта не подручники, вони пишуть про конкретну тему достатково вузьку. І тут, якби, якраз треба сказати про те, як у нас перша експедиція Белорусского архіву вусних історій, вона відбувалася у 2012 році, і вона так і називалася «20-е стагоддзя у пам'яті Білорусі». Тема вельми широка, тому що я в першу чергу орієнтувалася не на біографічне інтерв'ю, а біографічне інтерв'ю воно не може отримувати тільки ніяку одну тему. Воно отримує все життя від початку його і до того моменту, коли бралося інтерв'ю. І ось після цієї експедиції пройшло кілька років, і в цій експедиційній праці, і прийшло розуміння того, що сюжетне насичення, воно вже відбулося. Тобто сюжет повторяється, тільки нові удільники експедиції не кажуть, а ось гэтага я ще не чула. Ці гэта був некий сюжет для мене, а для тих, хто удільничає там регулярну експедицію, для гэта було вже, ну, певним, не було певної новиною. Ці сюжети, вони промовляються з одного інтерв'ю у другое, з одної експедиції у другую, і возникла така думка, що, звісно, некую типовість цих сюжетів треба зафіксувати, да? Представити її. Тим більше, що типовість вона виразно відчувається, виразно проявляється, і вона конструює певну вусну історію 20-го стагоддзя. Тобто, ця історія не та, що написана в подручниках. Там, хоча, звісно, події вельми подобні, але тим не менш, ця історія має інші акценти, інші сюжети. І ось, якби, біографічна частка книги, вона якраз присвячена сюжетній виборці. Тобто 16 успомінів не просто так. Ось коли відбулося це насичення сюжетне, якби, ну, я вже зрозуміла, що далі будуть це не повторятися, то ось ця виборка, в принципі, ну, мені подалася недостатковою. Ось, тематичний аналіз, він так само є у другому розділі, і там такий інший узровень поглиблення у кожну тему, але тим не менше, я все ж таки лічу, що це повний огляд цієї теми, ось як він представлений в усному історичному дискурсі. І по словах польського антрополога Ганни Енгелькінг, вона каже, що, в принципі, кожну тему можна поглиблятися без кінця. Можна глядіти на різні категорії респондентів, можна глядіти з різних методологічних рамок, можна брати певні сюжети певних тем і так далі. Ну, колонни, звісно, були криниці. Другий аспект і друга причина того, що, чому ця книга повстала, про її вже трошки сказала Ольга Олександровна, про те, що ми відчуваємо відказність перед тими людьми, з якими ми розмовляємо. І у кожного з нас зустрічаються такі респонденти, перед якими ви обов'язково повинні щось зробити, тому що ви відчуваєте цю відказність. Для мене таким респондентом був Сергій Петрович Яновський, це перший респондент. І це, напевно, самий популярний респондент у Білоруському архіві вусних історій, тому що там 4 інтерв'ю протягуються 12 годин огульно. І коли я робила вибір, да, яке інтерв'ю взяти для публікації, то вибрала найбільш повне, хоча сам Сергій Петрович, він так упарто розказував одну і ту ж історію. Причому, майже що дословно, транскрибатор, яка робила цю транскрипцію, вона казала, я не можу більше, я вже 34 раз, те ж саме я транскрибую. Ось, але у його була повна мета, і він займався конструюванням власної ідентичності. Для його це було важливо, тому що він був репресований, він був виключений
з нейкай грамадскай прасторы, не разумеў, чаму так адбылося, і да апошняга дня жыцця, напэўна, до канца не зразумеў, але у яго наратыў ён менавіта прысвечаны таму, чаму ён такім стаў, чаму з ім так адбылося. І вот ён спрабаваў праз гэты аповед зразумець, чаму ж так атрымалася. Вось. І таму, канешне, гэта напэўна, мой першы рэспандэнт, з якога, в прынцыпе, пачынаецца кніга, і унікальная ўспамін тым, што ён ахоплівае памяць, ён спрабуе звязаць у сваім наратыве памяць пра 3 стагоддзі беларускай гісторыі. Гэта, сапраўды, для сучаснага даследчыка гэта вельмі рэдкая з'ява. Другі рэспандэнт, якога, на жаль, амаль што мы не запісалі, толькі кавалкі, гэта Ян Каляда, ён паплечнік ці сябра Сергея Яноўскага, і мы не паспелі яго запісаць, на жаль, і таму я толькі згадваю пра яго фотаздымак разам з Сергеем Петровичем Яноўскім ёсць у кнізе. Але я хацела хаця б такую вербалізаваную памяць, але захаваць пра гэтага чалавека, таму што сапраўды ён уражвае, калі з ім размаўляеш, і такая годнасць, такая высакароднасць, такая болься, тое, што адбылося у яго асабістай гісторыі, што таксама вельмі важна было прамовіць. І трэці рэспандэнт – гэта отец праваслаўны святар, отец героя Георгій Сапун з вёскі Пачапава. Ён 50 гадоў жыў насупраць разбуранай царквы. Вось яго хатка невялічкая стаяла, а насупраць была разбураная царква. Служыў ён у каплічцы уніяцкай на могілках. І вось ён 50 гадоў жыў з думкай пра тое, як адновіць царкву. Ён аднавіў. Вось. І калі мы прыехалі да яго, у яго наратыў, яго ўспамін быў пабудаваны на такі сюжэт, такая тэматыка. А што вам яшчэ расказаць? Што яшчэ павінен зрабіць? Як вам перадаць? Як вам паслужыць? Бог, здаецца, он асноўную такую сваю задачу зрабіў, але хацеў яшчэ неяк паслужыць людзям і вельмі пытаўся, што далей будзе, як вы гэта выкарыстаеце. І мы ж з другім інтэрв'ерам часам адчувалі сабе такімі неудзячнымі нейкімі людзьмі, які ніяк не могуць рэалізаваць тое, што ён нам дае, нейкую памяць. Таму, канешне, дзякуючы і гэтым людзям, пра якіх я згадала, мне узнікла гэта ідэя, што трэба ўсё ж такі гэтых галоўных нашых рэспандэнтаў нейкім чынам даць ім у рукі кніжку, дзе будзе напісана іх прамоўленая гісторыя. Гэта, канешне, не навуковая рэч абсалютна, таму пры выбарцы былі выкарыстаны іншыя методыкі, акрамя гэтай сюжэтнага насычэння, яшчэ і канфігурацыі біяграфічных наратываў, тому што яны вельмі розныя, і былі згадкі пра усходнюю і заходнюю Беларусь, і часта усходнікаў папікаюць тым, што у іх бедныя наратывы. Яны не бедныя, яны проста канфігурацыя памяці у іх іншая, зусім іншая. З яе трэба трошкі па-рознаму працаваць з гэтымі двумя наратывамі, калі браць заходнікаў і усходнікаў, што, в прынцыпе, мы так і паспрабавалі зрабіць. Таму вось гэта кніжка, яна пабудавана на такім взаемадзеянні памяці нешта тыповага і індывідуальнага, памяці калектыўнай і індывідуальнай. Вось увесь час такая ёсць спроба зразумець, дзе што праяўляецца, у якім моманце. І я думаю, што гэта вельмі так заўважна будзе на старонках гэтых кнігі. Я б хацела сёння прадставіць менавіта аналіз аўтабіяграфічнага наратыва, як ён адбываўся, на прыкладзе адной з рэспандэнтак, адной з 16 рэспандэнтак, якія апублікаваны, успаміны якіх былі апублікаваны. Вугле аналіз праводзіўся па 13 накірунках розных, і у кожным з успамінаў той ці іншы накірунак ён з'яўляецца такой асаблівасцю ці разынкай гэтага ўспаміну, і адсюль вынікае пэўная выснова. Я хацела прадставіць Ганну Васильевну Цеван з вёскі Валішча Пінскага раёна. Яна нарадзілася ў 1928 годзе.
І яна зробила ну, просто фантастичну кар'єру. З дочки безземельного шаўца яна стала старшынёй сельского совета. Вот. При этом яна мела вялікую сям'ю, 5 дзяцей, не адмовілася ад сям'і. Ну і гэта, ведаеце, так, з пункту гледжання савецкага дыскурса, гэта такі класічны кар'ерны рост. Вось. А з іншага боку, калі пачынаеш слухаць саму рэспандэнтку, то разумееш, наколькі яна падкупае такой шчырасцю, дастаткова крытычнымі ацэнкамі рэчаіснасці. Пры гэтым калгаснае і нешта савецкае не з'яўляецца часткай яе ідэнтычнасці. Вось. І значит, што тычыцца самого інтэрв'ю і яго характарыстык, яно было запісана Ірынай Чернікевіч і Євгеном Бойко. Це такі люди, які мають значний досвід запису успамінаў. Ось, до самого інтерв'ю є достатково велика кількість фотокопій різних грамот, посвідчень, які характеризують шлях респондентки, ну і фотоздимків. Ось у її архіві, особливо післявоєнних фотоздимків, вельми шмат. Протяглость інтерв'ю достатково така значна, 3,5 години. Інтерв'ю записувалося у експедиції по темі колективізації. Хоча, в принципі, на біографічне інтерв'ю гэта мало уздзейнічалі, але у межах автобіографічного інтерв'ю дадзенай рэспандэнткі калектывізацыя была таким ключовым сюжетом, з якого яна і пачала фактично свой оповід. І мова яе цікавая, яна, в принципі, відповідає мове військової інтелігенції, тобто яна використовує вельми шмат русских словаў, але таким с белорусским промовлением и особенными украинскими словами, потому что это все ж таки полейся. Ось, ну, тему наративу я вже трошки сказала, і, в принципі, коли само інтерв'ю оно починалося іменно з післявоєнного часу, і тому для того, як опублікувати, все ж таки вистроювалася хронологічна і логічна послідовність такого вспомину. Тобто, все ж таки бралася друга частка і починалася там з народження і до сучасного моменту, але ось гэты пачатак, ён сведчыць пра тое, што сапраўды гэта вельмі грунтоўная і важная тэма, і самая важная для рэспандэнткі. Вось, і я калі думала пра то, якім чынам працаваць з успамінамі, які я сама не збірала, толькі слухала, потом аналізавала, я вырашыла звярнуцца да інтэрв'юераў і праверыць сваю гіпотэзу, наколькі все ж таки вось тыя ўспаміны, якія я праслухала, якія мне вельмі так запалі, для мяне сталі важнымі, наколькі яны сталі важнымі для тых інтэрв'юераў, ці былі важнымі для тых інтэрв'юераў, якія непасрэдна размаўлялі з асобамі. І ось висвітлилася вельмі цікаве з водгука інтерв'єра Ірини Чернікевич, висвітлилася вельмі такий значний факт, що вона так само була ось не згодна з тими оцінками, які давала респондентка, але ось її щирість настільки захоплювала, що спрачатися там, ці ніяк суперечити, ці ніяк вступати в ніякий конфлікт було просто не випадало. Ось, про гэта яна так само позначила і написала, што, в принципе, і адпавядае таму ўражанню, якое мне засталося. Ну, што тычыцца самого аналізу інтэрв'ю, то тут я выкарыстала тыя каштоўнасці, пра якія пішуць антропологі, селянаведы, каштоўнасці, якія характэрны для сялян, якія нарадзіліся ў сялянскай прасторы ў вёсцы, і якія яны у сваіх наратывах, у сваіх жыццёвых гісторыях яны спрабуюць трансліраваць. Першая каштоўнасць – гэта зямля. І сапраўды для гэтай рэспандэнткі зямля была хіба што не самая галоўная каштоўнасць, таму што яна яе ніколі не мела. Яе бацька быў шаўцом, і хаця ён меў грошы, то есть ён зарабляў, але ўсё роўна яна лічылася, яе сям'я лічылася ў такім маргінальным статусе. І яна заўсёды з самага дзяцінства марыла мець зямлю, потому что для яе было вельмі важна. Ну вось некалькі цытат, якія якраз ілюструюць гэты погляд. Нету зямлі, значит, ты ніхто, каго не было зямлі, старались прафесію атрымаць.
і ну, то, што яна была ўвогуле не чалавек, калі не мела зямлі. У нейкі час яе жыцця паўстала пасля вайны, якраз у 47 годзе паўстала пытанне наконт таго, што трэба выбіраць, ці кар'ера, ці сям'я. І вось яна як бы катэгарычна сказала пра то, што яна выбірае сям'ю, і ўсё яе, в прынцыпе, там далей склалася даволі добра. І яна параўноўвае, напрыклад, з іншых жанчын, якія таксама займалі нейкія кіруючыя пасады у раёне. Вось і кажа, што яна, в прынцыпе, не шкадуе пра тое, што такі выбар зрабіла. Вось, яшчэ адна каштоўнасцю гэта была праца. Ну і канкрэтна, калі браць сялян, то гэта праца на зямлі. Вось, і таксама звязана з катэгорыяй зямля. Вось, і не працаваць на зямлі было неправільна у гэтым грамадстве. І таму, нават калі ты маеш грошы, все равно трэба было працаваць на зямлі. Яна вельмі шмат кажа у сваім наратыве. Вера. У яе вельмі цікавая такая трансфармацыя веры традыцыйнай, ну, як разумею, там, калі ты ходзіш у царкву, причащаешься і так далей, да нейкага такого варыянта савецкай веры. Па-першае, яе бабуля выхоўвала у такіх традыцыях звычайных, што без Бога нельга жыць. Не вось у яго ёсць цытата бабулі, што без Бога не да парога. Але потым яна кажа пра сучаснасць, што я сталінская камуністка, і зараз яна сябе вызнае як сталінская камуністка, але гэта гучыць хутчэй не як нейкі сацыяльны статус, а як вера, да? Веравызнанне хутчэй, да? Вось, ну, гэта так у яе наратыве так яно гучыць. Вось, пры тым, што яна там абараняла цэрквы, калі была на кіруючых пасадах. Вось, і зараз яна кажа, што моліцца за сваіх дзяцей, ну я сталінская камуністка, но я малюся за сваіх дзяцей. Вось, і калі яна расказвала пра пасляваенны супраціў, калі забівалі там усіх актывістаў, яна расказвала пра тое, што яна некалькі разоў выратавалася, і казала, што якраз нейкая сіла ёй дапамагае. Ну, таксама нейкія такія рэлігійныя ноты ў яе захаваліся. То бок яна сваю рэлігійнасць перанесла ў нейкую новую прастору і, в прынцыпе, пранесла да канца жыцця. Адносіны да гаспадаркі. Яна ў 47 годзе выйшла замуж за чалавека, за хлопца, якога было 12 гектараў зямлі. І нарэшце яна атрымала гаспадарку. І для яе было проста такое нарэшце, да, што нарэшце яна да гэтага дайшла і все-таки стала хазяйкаю, і пра гэта вось яна таксама з гумарам часам расказвае. Пра лакальнасць. Яна хоць і расказвае пра тое, што яна ездзіла ў 39 годзе у Варшаву, але тым не менш і там пасля вайны яна ездзіла у Мінск, у Нясвішах і так далей. Але, в прынцыпе, калі прааналізаваць яе наратыў, то увесь час нейкія суседнія вёскі, Пінскі раён, то бок вось яе прастора геаграфічная, яна, в прынцыпе, дастаткова лакальная, яна не выходзіць за нейкія межы, і гэта таксама ёсць паказчыкам вось гэтых сялянскіх каштоўнасцяў дамінавання. Вось, і пра сялянскую супольнасць. Для яе вось гэта супольнасць сялянская таксама вельмі важна, гэта праяўляецца ў шэрагу нарацый. Ну, у прыватнасці, калі яна расказвае пра вайну, яна кажа пра то, што ўсе былі нейкай супольнасці, ўсе дапамагалі адзін аднаму, там, напрыклад, заплацілі каму там партизанам, каб не палілі школу, вось і таму ўсё іх атрымалася. То есть они держались дружно, и тому смогли захаваць там вёску, захаваць нейкі свой дабрабыт, нікога не забралі там, ну нікога, але не шмат забралі острова, ну, на прамысловыя працы і так далей. Вот є така матыў такого перамогі, да, над вот нешта там адбылося, але мы сабраліся і перамаглі все разам. Вось. Ну і кожным я
про гэта ўжо згадвала, што ў кожным наратыве ёсць пэўныя траўмы. Для Ганны Васильевны Цеван гэта першая траўма, гэта вось, про якую ўжо згадвала, гэта адсутнасць зямлі гаспадаркі, вось якую яна, в прынцыпе, так перамагла і дабілася таго, што яна хацела. Вось другая гэта гібель габрэяў. І яна пра габрэяў расказвае ў такім кантэксце, як бы, з кім мог сабраваць беззямельны селянін, з кім мог сабраваць, з габрэем. Таму што яго таксама не было зямлі, былі грошы, але не было зямлі. І вось яны сабравалі з габрэямі, габрэі ім дапамагалі. І яна кажа пра габрэяў як, ну, пра тых людзей, якія заўсёды падтрымліваюць, якія заўсёды дапамагаюць. І вось неяк яны, ну, у яе наратыве стаяць на нейкім адной прыступцы, ну, і маюць аднолькавыя лёсы. І, канешне, калі мне сяброўкі, вось сябровак натрапіў такі лёс, падчас вайны для яе гэта відавочна было траўмай, і нават падчас інтэрв'ю яна кажа, што давайте мы не будзем пра гэта размаўляць. Хаця ўсё інтэрв'ю яна там з нейкімі смехам, з нейкімі такімі прыбаўткамі, але вось гэты інтэрв'ю, ну, гэты сюжэт яна фактычна спыніла. І таму што сама ледзьве не попала пад гэтыя расстрэлы. Пра пасляваенны супраціў яна таксама кажа, ну, дастаткова так з жартамі і смеецца, але тым не менш зразумела, што тады шло такое рэальнае паляванне на савецкіх актывістаў, і яна, ну, пару разоў ледзьве выратавалася. Вось, і гэта, ну, выразны такі страх у яе таксама ў той часы быў, але тым не менш нейкім чынам яна змагла пераступіць і все-таки заставалася там на тых пасадах, якія ёй прапанавалі. Што тычыцца, ну, асаблівасці дыскурсу таго, як прамаўляе рэспандэнтка, большасць нарацый стваралася па схеме неабходнасць нейкіх змен, цяжкасці, а потым добры вынік і перамог. Нешта там адбылося, і мы там сабраліся, перамаглі, і гэта далей. І вось амаль што кожная нарацыя, яна такім чынам пабудавана. Нават самой яе жыццёвая гісторыя, да, што яна бедная сялянка, і потым яна там працавала, змагалася, і потым у яе быў дом, і яна займала пасады, была сям'я. Ну, все добра, сам такі вот пераможны дыскурс. Што, ну, тычыцца спалучэння індывідуальнага і калектыўнага, то тут вось выразная такая сялянская калектыўная памяць, выразная савецкая калектыўная памяць, ну і неяк так гэта ўсё вельмі-вельмі індывідуальна, нейкая такая лагічная абсалютна гісторыя. Што тычыцца факталогіі, то, ну, можна таксама адзначыць, што некаторыя ўспаміны, некаторыя тэмы, яны маюць вельмі значную, дастаткова вялікую значнасць і з пункту гледжання устанаўлення нейкіх фактаў, чым, в прынцыпе, займаюцца гісторыкі. І вось што тычыцца якраз тэм калектывізацыі пасляваеннага антысавецкага супраціву, таму што фактычна толькі з вусных успамінаў мы часам можам даведацца, хто змагаўся на тым баку, хто змагаўся на гэтым баку. То бок з іншых крыніц мы пакуль гэтых прозвішчаў, гэтых лёсаў мы, ну, даведацца проста не можам. Ну і вось, што тычыцца новых нейкіх каштоўнасцяў, якія таксама праяўляюцца, якіх няма у традыцыйных антрапалагічных даследаванняў, якіх няма у селянавазнаўчых даследаванняў, які бачныя вельмі у наратыве Ганны Васильевны, гэта вера ў прагрэс і змены. Вось, кажа, я веру ў тое, што прагрэс, мы ўводзілі там нешта новае, і гэта было для яе вельмі важным шляхам. Гэта вера ў адукацыю, то бок, калі ты вучышся, да, то ты займаеш пэўную пасаду, маеш нейкі дабрабыт. Вера ў культуру, пра гэта мы трошкі пазней, я ўключу кавалачак інтэрв'ю пра культуру, і змаганне, то бок ўсё жыццё яе фактычна змаганне за нешта ці з нечым. Спачатку калгасы стваралі, потым культуры внедрялі, потым яшчэ нешта і так далей. Вось, ну і я хацела проста прапанаваць пару такіх нарацый, якія
Є три, ну так докладно 3 нарації, які фактологічно. А ось гэта першая нарацыя про то, як я наступала в колгас і які, в принципі, праблемы з гэтага у яе паўставалі. Таму тут, ведаеце, і зноў-такі нарацыя будуецца па тэме, па схеме праблема, я там змагалася і далі перамога, да? Муж вернувся, да? Ось, ну і зараз я просто, каб не быць галаслоўна, я вам прапаную паслухаць невялікія ўрывачкі наратываў. Ось, і так, першы у нас наратыў, ён нарацыя. Ось, яна тут... А ви думаєте, так просто було? Та саме, перша нарація, яна присвячена легітимізації колгасу. Тобто, звичайно, респонденти вельми традиційно розказують про те, чому колгаси – це добре. І ось вона так вельми цікаво розказує, чому це добре. А ви думаєте, так просто було в колхозі? Загнати людей. А розкажіть, як це було? Я, допустим, у мене хозяйство. У мене 3-4 корови. У мене лошадь, повозка, борона, плуг. У мене все есть. Я хозяин. І тут мені треба обчисляти все це. І корови здавати, і лошаді здавати, і плуги, і борони, і все. І все треба здати в колхоз. До потом, когда уже перед Горбачев, то я говорила когда-то этим самым нашим колхозникам, приехали, значит, колхоз розкидати, розібрати колхоз. І я говорю, то вас треба було з гарапником заганяти в колхоз, а тепер, кажу, треба хіба з гарапником виганяти з колхоза. Васильівна, заглохні. Спасибо вам, що ви заганяли нас в колхоз. То ми побачили, що можна легше жити на світі. Я говорю, так мы же вас агитировали, говорили, что легче будет. Попробуй разжени теперь колхоз. А чем отличается жизнь в колхозе от жизни до колхоза? То було в мене 5 дітей, і одне не пішло б вчитися, бо треба було 12 гектарів землі обрабатувати. Треба було 5 коров держати, лошадь держати і все. І треба було обрабатувати те поле. Куди б я пустила дітей вчитися? А в колхозі, во-первых, тут і трактора, і все таке прочее. Да и прости же с колхозом. Я говорю сейчас, когда кто-нибудь скажет, о, краде, я говорю, вона не краде. Вона бере те, і що произвела. Дякую. Зараз є ще одна, напевно, ще веселіший наратив про те, як внедряли культуру у вёсці. Нічим я не займалася. Вы понимаете, вот было время такое, когда мы культуру в деревне внедряли. Комиссия, ходим от хаты до хаты, пришли в эту хату. Тут грязно, незаметено. Ты что ж сидишь, вышиваешь ручника? Ты посмотри, в яком ты берлогу сидишь. Ты посмотри, какие у тебя наволочки на этому. Мы в следующий раз придем и вот так внедряли постепенно культуру. Райком постановил внедрять
культуру в деревні. А тут же ж під заборами тепер то цвіти ростуть, а раніше ж то крапива росла. От іду з роботи. Ти подивися, в тебе вже тут такі в этой крапиві завелися. Чому ти не скосиш крапиву? Василюка, тихо, завтра скочу. У нас сейчас зайдешь, да порой постоишь, да страшно идти. Так красиво у людей. Внедрили все-таки Я думаю, що чимось з моїми висновами можете погодитися, що це вельми широ, просто настільки широ опорить, що немагчыма там приписати неким там, ідеологічним чинникам то, що вона розказує. Ось, дякую за увагу. Вот это то, що я хотіла вам розказати, презентувати. Тепер, будь ласка, коли є які питання до мене, можете мені ще про щось розказати. А скажите, вот 12 гектаров земли, а зачем это самое, и детей эксплуатировать, чтобы они работали? 12 гектаров земли, это же сколько это, нужно сколько семей обслужить, чтобы они ели, и сколько продать, сколько чего. Зачем это самое? Можно было нанять людей, чтобы они работали, а дети должны в школу ходить. Я не знаю. Ну как, что она говорит, рассказывает. 12 это тонн гектаров, сколько можно заработать на этом. Это богатая женщина, она должна иметь это самое. Более что за советским часом просто нельзя было найматься, одразу кулаком был бы. Как был? Моя прабабушка, прадедушка тоже имели землю, имели людей, приглашали на работу и во время сезона. А лишь она даже про послевоенный час, про коллективизацию. И тоже забрали коровы, кони забрали, все, советская власть забрала. Найманная сила – это один из признаков кулака. Нанять было немагчыма, иначе ты просто потраплял под репрессии и все. Гэта причина, чому колгасы гэта добра, большасць респондентов не кажуць, что потому что дети могли поехать учиться, потому что мы могли дать им колгасы. И гэта абсолютно распаўсюджанае добра. Это до какого года вы имеете в виду, что могли это самое посадить или что? Не, ну тут же конкретно про створение колгасов. Это послевоенный час. Здесь 47-49 годы. И это конкретно... Понятно, я опоздал. Понятно. Тут не могли колгасы створять. Вот я хочу додать, я послухала, одно справа читается, другая справа, когда ты чуешь и бачишь человека. Вот мне подается, что это ваша книжка еще, и она створяет такую простору для интерпретации. Потому что ваша интерпретация, она вот ваша, да? А інший чоловік, інший дослідчик може побачити нечто в этом ще, нечто ще до этого додати. Я послухала эту бабулю, то, что она каже про колгосп. Колгас – это архетип в чистом выгляде. Колгасный вот то, что Анна Энкелькин в своих колхозниках анализує. Але вот мне подается, что яна человек все ж таки маргинальный на вёсце. В силу того, что батька был шахтом, это такая маргинальная частка вот этой супольности. Отсутность земли, сбоку они якби у колективі, Славішина она, да, это с местечка. Свалище. Валище, это побольше, это валище, это всем там побольше, Славішина. И певна такая маргинальность у яе была уже от виховання, от тих умов, яких вона юнацтво своє дитинство провела. И тому так легко она воспринимает вот эту новую идеологию, эти новые идеалы, и перемогу, и культуру, и
і гэтак далей, і магчыма так хутка прыстасоўваецца да этой сітуацыі, тому што атрымаць урэшце рэшт 12 га землі багатого мужика, і тут же это отдать все невядома кому, это там, пачварнай савецкай уладзе, якая это забірае. То есть яна была уже до гэтага пэўным чынам падрыхтавана, то есть канфігурацыя яе свядомасці, яна уже была іншая, чым традыцыйна калгасная свядомасць. Таму вось калі чуеш, ну, і читаеш, што тут ёсць вот такія вот магчымасці знаходзіць нейкія такія аспекты. Я цалкам згодна, тому що коли я почала рихтувати ось презентацію сьогоднішню, я ще там якраз про це подумала, що вона їй було легче віддати ось все, тому що вона не мала цього, і про це нема у книжці. І справді я, ну, якби була ця думка, я про це згадую кілька разів, про те, що читач може сам вирішити, ось які там сенси можуть ще бути, тому що справді при такому підході претендувати на ніяку об'єктивність, абсолютну правду тут ну, неможливо. Тому, напевно, ну, варто давати можливість це зробити читачу, і дається своя ніяка трактовка. Я думаю, что это неправда, потому что она просто боялась, что ее могут посадить, поэтому она сказала вот так, так, так. Сейчас, если человек, много фермеров тоже есть, которые процветают, которые работают, которые нанимают людей. И если государство заберет у них сейчас все, что они будут это самое? Они будут говорить, ой, спасибо, что государство забрало, что полиция пришла, налоговая пришла, милиция забрала, как хорошо, надо помолиться, что они пришли. Понятно, а что она могла в это время сказать, во время Сталина? Она может зараз сказать, что Я думаю, что во время Сталина мы не смогли записать. Ну понятно, но она так говорит, что вот это так, это хорошо, что она отдала землю, лошади всех отдала, все отдала, дети пошли в школу. И это она просто так сказала, не думаю, что она не все думает то, что говорит. Вот. Поэтому, если человека любого обокрасть, забрать, человек не будет так говорить и шутить это все. А такой вопрос, допустим, как я понял, там есть люди с такими разными позициями среди тех, кого интервьюировали, а в целом, как они об СССР говорили, вот какое ощущение от нарратива? Или вот еще такой момент, вот я просто, когда в Бобруйске мы делали проект по устной истории, и я заметил, что речь у многих абсолютно идеологически не нагружена. То есть у них такой повседневность, да, фиксация на каких-то вот там обыденности, и люди как-то вот не трогают эту политическую часть и не делают каких-то даже выводов, таких обобщений. Ну, такое вот было ощущение, не знаю. Какое у вас Ну, там? я щиро кажучи, вельми люблю людей необтяжарних едукацій. У сенсі орієнтує Івані, тому що вони вельми щиро і докладно інтерпретують які події. Ось недавно я зовсім вчора слухала інтерв'ю, жінка, ну, звичайно, питається у кінці, яка влада була ліпша? Ось таке питання класичне. Знаєте, що вона сказала? Вельми трапну фразу, можна просто так само книжку під це назвати. Усі черці одної шерсті, усі влади нам гора. Ну, ось так. І, в принципі, більшість респондентів вони так і кажуть. Ось. Типове тоже, по всей Беларуси. Да. И что для Заходу, что для Усходу. Гэта типове ставлення. Просто на Усході яно трохи завуяване. Тобто для того, щоб зрозуміти це, треба задати ще глиб, покопатися там, і з ніяких наративів зрозуміти, що справді чоловік так ставиться. Тобто він просто вам не скаже, що він там критично ставиться до любої влади, напевно. Ось, тому що ну, він так от привик, так вихований. У Заходній Білорусі вони все ж таки більш у цьому сенсі критичні. І коли ось там є один артикул присвячений аналізу споміну іммігрантів, тих, хто виїхав, у їх вельми критично. Тобто ось кепські поляки, причому так от категорично у сучасних респондентів з Білорусі такого не зустрінеш. Тут трошки, ну, вже, але ось такі ніякі
ацэнкі вельмі трапныя, такі, скажем, фольклоризованные некие показки, я уже широко буду собирать, потому что, напевно, ні один історик ось так, ну, ніяк не сформулює цю думку. Наприклад, респондентка сформулювала про примусовую працу в Германии. Я боялась, вот, их завезли, а я боялась, а як їх назад повезуть. Я ему сказала, одни дурни завезли, а другие назад повезуть. Это разумение человека, потому что він не розуміє, що ми їх там повезли, а потім назад, ну, в общем-то, економічно це так само, якими шишенниками тут побачиш. Ось, і тому ось у гэтым сэнсе, да, і, конечно, ось, до речі, там так само є два вида наративу, поділ на жаночі і мужчинські. Женщины, конечно, не больше штодзённасці, хотя есть выключение, вот как раз Алена Новик, она вельмі активно во всіх подіях, там удзельничала, про всіх все ведае, ну, на ваколицах и так далее. А женщины, якби, ну, просто військові, у них звичайно, конечно, штодзённасць. У мужчин больше, конечно, фактології, вони акцентуються, ну, увагу там на датах, на місцях, на прозвищах, вельмі шмат можуть розказати. Ну, більше нам всім це цікаво. Хоча, звісно, не обов'язково. Дякую за питання. Ще може якісь питання? Добре, тоді, коли нема, тоді дякую велике, що прийшли. Є особники книги, які можна, коли ви замовляли, забрати, коли не замовляли, то так само забрати. Дякую велике за Для тих, хто ще буде навідувати наш клуб вусного історика, хочу сказати, що у другой половине красовика у нас планується дослідження, присвячене Джамбалу. Цікаве совпадіння, що буде ще одна книга презентована, хоча вона трошки часу вже як вийшла. Була у нас конференція по Чорнобилі, зборник вийшов. Ми хочемо про це поговорити. Тому запрошуємо сочить за нашими новинами і навідувати наші посвідчення. Дякую.